Прыгода гэтая не так даўно была. К чыжу, а сілы ён, як ведама, не мае. Варона падступае. Скажы, ці я падобна да арла? Тут бачыць чыж за варонаю не жарты, а ўласны хахалок чаго-небудзь ды варты. Зусім арол, адказвае чыж вароне клятай з клёна. Ну то ж бо то, глядзіш, з ласкаваю гразьбою пракаркала варона і паляцела стуль далей. Всё гэта бачачы, здзівіўся шверабей. Браток, ці ты ж вачэй не маеш? Чыж, засаромеўшыся, так пачаў казаць. Я гэтым не зрабіў благога. Дай Бог, арла варонай не назваць. Варону жа арлом. Нічога,